Усім прывітанне, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі за яе межамі. Як мы вам і абяцалі, з намі на сувязі першы дарадца Светланы Ціхановскай Франак Вячорка. Прывітанне, Франак. Дзякуй, што далучыліся да нашай размовы, і хацелася б адразу папярэдзіць, калі хтосьці здзіўляецца, што гэта за фон такі у Франака за спіной. Хацелася б сказаць, што ён зараз знаходіцца у Люксембургу на канферэнцыі, якая датычыцца вельмі важных і актуальных для беларусаў, я так думаю, не толькі тых, хто за мяжой, але ў тым ліку і ў Беларусі, пытанняў. Гэта візы, легалізацыя і ўсё астатняе. Скажи, калі ласка, якім чынам, у якім ключе будзе гучаць Беларусь, і якія пытанні вы будете асабіста там узнімаць? Саму канферэнцыю арганізавала Рада Еўропы на аснове той рэзалюцыі, якая была прынятая пару месяцаў таму назад, як дапамагчы беларусам у выгнанні. І патрануе канферэнцыю люксембургскі парламент і міністр замежных справаў. Ёсць некалькі напрамкаў. Першае, як зрабіць так, каб выдавалі беларусам больш візаў. Другое, прызнанне пратэрмінаваных пашпартоў зацейныя, каб людзі маглі атрымаць ВНЖ і дакументы, выдача трэвел дакументаў і пашпартоў замежніка, падтрымка праекту пашпарта «Новая Беларусь», падтрымка ініцыятываў культуры ў выгнанні, каб захаваць нацыянальную ідэнтычнасць, бізнесу ў выгнанні, каб яны маглі дзейнічаць, легалізавацца і падтрымліваць таксама беларускую грамадзянскую супольнасць. То бок увесь комплекс праблемаў, з якім сутыкаюцца беларусы за мяжой цяпер, пачынаючы ад легалізацыі да дзейнасці грамадзянскай супольнасці. Наколькі ўсё ж таки верагодна вырашыць, ці можа быць пачаць вырашэнне гэтых пытанняў? Вельмі актуальна, таму што вось буквально учора у нас была размова ў студыі з кіраўніцай юрыдычнага аддзела Цэнтра беларускай салідарнасці Вольгай Дабравольскай, і сярод іншага яна сказала, што не вельмі такія, скажем, аптымістычныя працэсы ў плане паляпшэння умоваў легалізацыі для беларусаў адбываюцца у Польшчы. Вельмі шмат заяваў, адпаведна зацягваюцца працэсы, праблемы з падачай дакументаў. Група, якая вось была такая працоўная група сумесная па вот гэтых усіх пытаннях пры міністэрстве ўнутраных справаў Польшчы, фактычна перастала працаваць, ужо больш не збіраецца. І Вольга сказала так, што можа быць ўсё ж таки, тут не пра ціск размова, а пра тое, што больш настойліва гэтыя пытанні варта было б офісу, кабінету Святлане, Франаку, я не ведаю яшчэ каму, але ўзнімаць у Польшу перад польскім кіраўніцтвам. Атрымліваецца, можа быць, і перад усім еўрапейскім кіраўніцтвам. Вот што рэальна можна зрабіць, як ты ацэньваеш сітуацыю? Праблемаў шмат, аптымізму, тут нагоду для аптымізму можа быць не так шмат. Ёсць праблемы, ёсць краіны, дзе вырашаюцца гэтыя праблемы. Там узяць Швецыю, яны дазволілі з пратэрмінаваным пашпартом падаваць на ВНЖ. Папярэдня там Нямецчына трошки спрасціла патрабаванні, Чэхія, Аўстрыя. То бок і трэба ісці ад краіны да краіны, таму што на ўзроўні еўрапейскага звязу міграцыйныя пытанні не вырашаюцца. Гэта ў кампетэнцыі кожнай дзяржавы, што стварае для нас праблемы. Калі там у пытанні санкцыяў, ці нейкай дапамогі, гэта можна ў Брусэль прыехаць з усімі міністрамі, вырашыць адным махам, то тут трэба да кожнай краіны ісці. Міністр замежных справаў, міністр унутраных справаў, міграцыйная служба, і крок за крокам вырашаць. У Польшчы сапраўды ёсць зараз складаны момант, расфармаваўся новы ўрад, людзі, якія не займаліся гэтымі праблемамі раней. Міністэрства ўнутраных справаў таксама памяняла свайго кіраўніка пару тыднёў таму назад, які, магчыма, выходзіць зараз у курс справы. Ёсць тыя сімпатыкі, якія нам дапамагаюць, але бюракратыя патрабуе часу, каб трошки пераарыентавацца на новыя рэйкі, на новыя асобы. У Літве працягваецца, я б сказаў, што статус-кво застаецца, працягваюць выдаваць дакументы, але ёсць меседжы розныя ад палітыкаў, якія не спрыяюць хуткаму рашэнню, напрыклад, тых бюракратаў, якія на месцы ставяць там пячатку ці подпіс. У Польшчы, напрыклад, рэкамендуюць зараз тым, хто падаецца па палітычных прычынах, падавацца на прытулкі, таму што прытулкі выдаюцца нашмат хутчэй, чым іншыя дакументы і іншыя статусы.
калі браць там іншыя трэція краіны, вельмі ўсё індывідуальна. Напрыклад, у Партугаліі мы былі, там паступова вырашаюцца праблемы і ў прыватнасці там для бізнес кампанію, якія рэлакаваліся з Беларусі, праблемаў стала менш. Але вось літаральна тыдзень таму назад новыя там прапанова уступіла ў сілу, і яна не звязаная з Беларусю, а звязаная з агульнымі антыміграцыйнымі настроямі у Партугаліі, ды і ў іншых краінах падобная, каб у цэлым абмежаваць колькасць прыезджых у гэтыя краіны. Таму не заўжды гэта прычына тое, што ўсе хочуць пакараць беларусаў. Вельмі часта гэта унутраная палітыка. Просто еўрапейскія краіны не хочуць бачыць мігрантаў, і беларусы трапляюць пад гарачую руку. Але вось пагадзіся, што у прынцыпе калі паглядзець на нейкае такое супадзенне рашэнніка, якія былі прынятыя у Літве датычна тавараў і вот сітуацыя на мяжы, якая вось абвастрылася, адначасова тут прыходзіць Ольга Добравольская і расказвае пра пэўныя негатыўныя тэндэнцыі, якія можа быць яны звязаны са зменай улады, там змены новыя людзі, можа быць это пакуль часова, але вось калі глядзець ты фонам і думаеш, ці вот нейкае вот супадзенне сапраўды, ці гэта не проста супадзенне? Ёсць тэндэнцыя, якая пачалася ад поўнамаштабнай вайны. Увесь рэгіён жыве гэтай вайной, ці рыхтуецца да большай вайны, і гэта адбіваецца на беларусах, якія заціснутыя паміж молатам і кавадлам, і гэта таксама ўплывае на рашэнне ў кожнай асобнай краіне. Мне здаецца, што вельмі часта мы не ведаем паспяховыя кейсы, калі ўдалося там некаму даць дакументы, некага вывесці, атрымаць візу, там нягледзячы на ўсе абмежаванні. Паспяховыя кейсы не трапляюць у медыі, таму што адбылося і адбылося. Але тое, калі дзесьці не атрымліваецца, дзесьці затык, яно, безумоўна, выклікае такое адчуванне, што ўсё прапала. Я думаю, што нельга ніколі ўпадаць у паніку, калі нешта адбываецца кепска, няма праблемаў, якія невырашальныя, як з тымі прадуктамі на мяжы. 3 дні працы ўдалося змякчыць. Калі гэта не вырашыць праблему, будзем працягваць дабівацца змякчэння. Просто трэба спакойна. І тут не трэба разлічваць толькі на ціханаўскую латушку, там кабінет палітыкаў. Тут трэба і беларусам, беларускай дыяспоры таксама браць сітуацыю ў свае рукі, пісаць лісты, працаваць з парламентарамі, паказваць сябе, таму што нас стала мала ў медыях. Адпаведна, у медыях засталася толькі вайна і саўдзел Лукашэнкі ў вайне, а грамадская свядомасць пераносіць дзеянні Лукашэнкі на ўсіх беларусаў. І каб з гэтым змагацца, трэба паказваць альтэрнатыўную Беларусь, што мы дзейнічаем, мы адзіныя, мы не здаліся, і гэта дапаможа вырашаць у тым ліку легалізацыйныя пытанні. Франак, я хотел бы вернуться трошечку назад до выборчай кампании у Координацыйную раду, потому что до гэтага часу, как бы такая претензия выказывается, что офисы, асабіста Светлана Тихановская, неяк так не спрычыніліся до агітацыі, не то что там за нейкага там палітыка ці спіс, а ўвогуле за тое, каб беларусы галасавалі на гэтых выборах у Координацыйную раду. Все-таки ёсць тлумачэнне? Мы з вами про гэта гаварылі ўжо на папярэднім эфіры. Святлана Тихановская не ўдзельнічала, і гэта было яе рашэнне не ўдзельнічаць у гэтых выбарах, і трымала аднолькавую дыстанцыю да ўсіх групаў. Офіс не ігнараваў гэтую тэму і публікаваў інструкцыі, картачкі, рэкамендацыі. Сама Святлана Тихановская некалькі разоў выказвала і падтрымку ўсім кандыдатам, і ў сувязі з рэпрэсіямі, і прывітала новы склад Координацыйнай рады. Я думаю, что перабольшана гэтая праблема, але Координацыйная рада — гэта асобная структура дэмакратычных сілаў. З гэтай структурай Святлана Тихановская будзе працаваць, і офіс будзе працаваць. Я разумею, што зараз яшчэ такі турбулентны час там наладжвання ўсіх працэсаў Координацыйнай рады, выбару спікера, віцэ-спікера, сакратара, камісіяў. Зойме некалькі месяцаў, каб Координацыйная рада стала на ногі і пачала сваю працу. Так, безумоўна, просто да гэта, зараз пачаліся такія словы пасля таго, як, скажем так, не вельмі вялікая колькасць беларусаў прагаласавала на гэтых выбарах, і 7000 нема мізэрная колькасць, і пачаліся гучаць абвінавачванні. Гэта у тым ліку і таму, што офіс і Тихановская не заклікалі людзей галасаваць. Вот такія абвінавачванні таксама ёсць. Я думаю, што вы іх чулі, і як ваша ўсё ж таки пазіцыя?
Ну добра, што прагаласавалі гэтыя 7000. Гэта таксама добра. Людзям трэба было паказаць свае пашпарты, упершыню паспрабаваць гэтую сістэму як эксперымент для галасавання. Ну казаць там пра нейкую легітымнасць каардынацыйнай рады не прыходзіцца з такой колькасцю галасоў, але я думаю, што гэта першая спроба, і трэба ўспрымаць гэта як тэст унутранай дэмакратыі. Лібер зрабіў выдатную работу з сістэмай для галасавання, яе можна будзе карыстаць і ў будучыні, і для міжнароднай супольнасці таксама сам факт такога электроннага галасавання у нашай сітуацыі, калі немагчыма людзей ангажаваць без пагрозаў, без рызыкаў з боку рэжыму, гэта нармальна. Тут нехта просто ставіў вельмі вялікія чаканні, нехта рабіў там сотні тысяч галасоў, там казалі арганізатары, просто чаканні трэба таксама менеджерыць. Калі чаканні невысокія, тады расчаравання потым няма. Наколькі ўсё ж таки абгрунтаваныя словы про тое, что у тым ліку можа быць такая неактыўная падтрымка выбораў было звязана тым, что в офісе там, я не ведаю, сама Святлана, ці можа быць вось Франак Вячорка там, ці яшчэ хто з дарадцаў асцерагаліся, что калі прагаласуе шмат людзей, калі будуць аўтарытэтны склад новага склікання, то ён пэўным чынам перацягне там кавалак легітымнасці там, ці ўвогуле нейкі там вот пасуне ў бок Ціхановскую з офісам. Ну я не думаю, что тут трэба супрацьпастаўляць каардынацыйную раду Святлане Ціхановскай ці кабінет каардынацыйнай радзе. Гэта структуры ўзаемадапаўняюць. Безумоўна, вага і ўплыў Святланы Ціхановскай ён відавочна нашмат большы, і яе распазнавальнасць. Таму я не думаю, што такія страхі маюць нейкія падставы. Тое, што асобныя удзельнікі выбараў бачылі ў гэтым магчымасць там пасунуць там Святлану Ціхановскую, там ці аслабіць яе пазіцыі, ці зняць яе месца, гэта нельга выключаць, тому што ўсе людзі амбіцыйныя, якія прыходзяць у палітыку, але в панядзелак былі сустрэчы Святланы Ціхановскай з фракцыямі, з групамі, якія прайшлі ў каардынацыйную раду. Я сам не прысутнічаў, але з яе словаў вельмі пазітыўна, все настроеныя на працу, натхнёныя, і безумоўна ніхто не чакаў, магчыма, такой хвалі рэпрэсіяў імгненнай з боку рэжыму, але не бачу ніякіх падставаў для там нейкай там драматызацыі, супрацьпастаўлення. Зараз самае важнае, каб каардынацыйная рада сваёй дзейнасцю показала сваю патрэбнасць беларусаў, бо галасавалі не таму, што там Святлана Ціхановская не заклікала, а таму, што людзі не разумеюць, навошта каардынацыйная рада патрэбная і якую карысць яна ім несе. Так вось гэтую карысць трэба нейкім чынам паказаць. Тут наша супольная задача дэмакратычных сілаў зрабіць каардынацыйную раду карыснай для беларусаў. Франак, і ўсё ж таки па шчырасці, навошта офісу быў свой выбарчы спіс і свае зараз дэлегаты ў каардынацыйнай радзе? Я маю на увазе Александра Добравольскага і спіс еўрапейскі выбар. Но ўсё ж таки не без кансультацый і са Святланай, і з табой, і ўвогуле не без рашэння офіса гэты спіс ствараўся і пайшоў. Святлана Ціхановская сказала прадстаўнікам кабінету і прадстаўнікам офісу, што хто хоча вылучацца, вылучайцеся на гэтыя выбары. І Павел Латушка пайшоў са сваім спісам, Маргарита Ворыхова разам з камандай аднадумцаў пайшла моладзевым наступам, Геннадзь Манько далучыўся да спісу «Воля». Там прадстаўнікі офісу, ці людзі блізкія да каманды, яны былі ўсе ў розных спісах, вылучаліся, і гэта не была нейкая там спланаваная стратэгія по тым, каб пранікнуць у каардынацыйную раду. Потому что людзі праз каардынацыйную раду могуць таксама рэалізаваць нейкія свае ідэі. Людзі, якія працуюць у офісе, гэта ж не палітычная партыя, людзі з рознымі поглядамі. Яны не заўжды зусім пагаджаюцца, там больш у кабінеце вельмі розныя бэкграунды. Напрыклад, Аліна Кошык там далучылась да спісу Добравольскага. Там памочніца, намесніца Сахашчыка пайшла са спісам Ягорова Прокоп'ева. Гэта нармальна, каб кожны мог сябе паспрабаваць, рэалізаваць. Кампанія была прыгожая, хоць і вельмі кароткая, на мой погляд, і вельмі кепскі час выбраны для кампаніі. Такія кампаніі, вядома, нельга праводзіць на такі момант спаду палітычнай актыўнасці. Трэба выбіраць такія моманты, калі ідзе нейкая нейкі ўздым цікавасці да палітыкі, альбо нейкія падзеі адбываюцца, калі разагрэтая супольнасць
Ну, на жаль, не трапіў у добры момант гэты перыяд выбараў, але паглядзім, зараз будзе некалькі месяцаў такога тэсту. Важна, каб там не ператварылася Координацыйная рада ў такое месца для высвятлення адносінаў, тому что такія падставы так меркаваць таксама ёсць. Тут супольная наша задача, як я сказаў. Вот мы сёння гаварылі таксама з прадстаўнікамі парламенцкай асамблеі Рады Еўропы, каб нейкім чынам знайсці канфігурацыю прысутнасці для Координацыйнай рады ў парламенцкіх асамблеях, каб прадстаўнікі ад рады маглі ўдзельнічаць, маглі ездзіць, выступаць сваімі ідэямі. Хтосьці будзе казаць пра санкцыі, хтосьці пра дапамогу добраахвотнікам, хтосьці пра жалезную заслону. Чым больш будзе галасоў, тым лепш, тому что адной Святланы Ціхановскай на ўсіх не хопіць. Завяршаючы гэтую тэму Координацыйнай рады, зараз будзе вырашацца пытанне з тым, як ці зможа сумяшчаць, там, скажем, той же самы Латушка, ці Коўшык, ці Губарэвіч адначасова пасады, умоўна кажучы, пасады ў аб'яднаным пераходным кабінеце і ў Координацыйнай радзе. Ці яны будуць складаць мандат, ці сыходзяць са сваёй з кабінета, ці там будуць мяняць статут. Ну там зразумела, бо там прапісана. А ў выпадку з той же самай Ворыхавай, з тым же самым Добравольскім, як сітуацыя? Ці калі не будзе зменены статут, яны будуць сыходзіць з пазіцыі дарадцаў? Па цяперашнім статуце Координацыйнай рады забаронена сумяшчаць толькі з пазіцыямі прадстаўнікоў, калі не памыляюся, прадстаўнікоў у кабінеце. То бок іншыя пазіцыі не забараняюць гэта рабіць. Ёсць прапановы ад асобных сяброў Координацыйнай рады, новаабраных, каб дазволіць сумяшчаць гэтыя пазіцыі, і ў кабінеце можна было быць, і ў Координацыйнай радзе. Ну, калі гэтая прапанова набярэ падтрымку, тады, значыць, атрымаецца гэтае сумяшчэнне. Я ведаю, што ёсць таксама групы, якія супраць гэтай змены, якія што статут зараз добры. Але ну паглядзім большасць. Я быў сведкам, калі была размова з прадстаўнікамі Координацыйнай рады і кабінетам, у Святланы Ціхановскай пазіцыя, што як вырашыць Координацыйная рада. Безумоўна, напэўна, было б больш справядліва, каб можна было сумяшчаць. Калі мы лічым, што Координацыйная рада гэта дарадчы орган, які дапамагае, там дараджае Святлане Ціхановскай, кабінету, дэмакратычным сілам, дзе сустракаюцца людзі розных поглядаў, што гэта не канкурэнтны орган кабінету, а гэта узмацненне кабінету. Тады гэтае спалучэнне мае сэнс, каб там былі прадстаўнікі кабінету, які наўпрост могуць камунікаваць з рознымі фракцыямі, рознымі палітыкамі, адстаяць свае погляды. Таму асабіста мне я не бачу праблему спалучэння гэтых функцый. Добра, дзякую вялікі. Я перайду да іншага пытання, можа быць актуальнае. Сёння прыйшла інфармацыя пра тое, што сустракаўся Вальфовіч і Шайгу. Гэта атрымліваецца два прадстаўнікі Рады бяспекі Беларусі і Расіі. Ішла размова пра гарантыі бяспекі для Беларусі, я так разумею, з боку Расіі. Наколькі гэта, вот, на твой погляд, як яна можа паўплываць на агульную сітуацыю? Ці ускладняе гэта, можа быць, нейкім чынам пытанні для Беларусі, пазіцыянавання яе на міжнароднай арэне? Зараз нашы аналітыкі якраз збіраюць больш дэтальную інфармацыю, пра што дакладна яны размаўлялі, і якая была рэальная тэма перамоваў, а не тое, што было выдадзена ў прэсу. Я думаю, што гэта працяг гэтых візітаў, якія адбываюцца пасля дэлегацыі Пуціна ў Менск, таму што гэта адбываецца кожны тыдзень. І тут ёсць некалькі напрамкаў, па якіх ідзе супраца. Гэта ваенная стратэгія і удзел Беларусі у ваеннай аперацыі супраць Украіны. Другое, што мы можам абмяркоўваць, гэта супрацьдзейнічанне і ціск на заходнія краіны. Трэцяе, гэта гаранты колькі небяспекі Лукашэнку і Беларусі, а колькі удзел і прысутнасць Расіі на тэрыторыі Беларусі. Зноў жа, гэта ўсё спекуляцыі, якія мы можам зараз рабіць, пакуль не атрымалі там дэтальнай інфармацыі з зямлі, канкрэтна пра што яны дамаўляліся, але я не стаў бы гэта драматызаваць, таму што гэтыя візіты не нешта надзвычайнае. Гэтыя сустрэчы і перамовы адбываюцца рэгулярна. Сама сустрэча, безумоўна, трывожная, яна паказвае яшчэ раз узмацненне залежнасці Беларусі ад Расіі, але тое, што было там год ці два таму назад, в прынцыпе, тое самае.
Пытанне ад вожыка патрыёта. Выбары ў еўрапарламент гэта будзе выклік для дэмакратычных сілаў, якія сілы могуць атрымаць там большасць і як плануюць прасоўваць там інтарэсы Беларусі? Хутчэй за ўсё большасць атрымае еўрапейская народная партыя, але могуць шмат месцаў сабраць ультралевыя ці ультраправыя партыі. Невядома, якая будзе канфігурацыя сіл, невядома таксама, хто зойме пазіцыі у еўракамісіі, камісараў. Нам вельмі важна менавіта пазіцыя камісара па ўсходнім, па пытаннях расшырэння, это дыджынер, хто будзе там кіраваць. Нам важная пазіцыя прадстаўніка па замежных сувязях, цяперашняга Барэля, хто зойме гэтую, з якой партыі гэта будзе чалавек. Я думаю, што наступныя 3-4 месяцы вельмі важна сачыць за зменамі, за пераменамі. А нам увосень дэмакратычным сілам трэба рыхтавацца да пабудовы і з новым еўрапарламентам, і з новай камісіяй. Таму што ад таго, ці паставіць на Беларусь прыярытэтам сваёй замежнай палітыкі, будзе залежаць нашая праца і наша барацьба наступныя гады. Тут ось нас вяртаюць да пытання каардынацыйнай рады, але троху з іншага пункту гледжання. Памятаеш, з'явіўся нібыта такі ліст з віншаваннем ад Светланы Ціханаўскай з перамогай на гэтых выбарах Паўлу Латушку. А выбары яшчэ не скончыліся, і там было шмат шуму. Пытанне было такое, ці не з'явіўся ён з мэтай змясціць, пасунуць Светлану Ціханаўскую з яе пазіцыі, на якой яна зараз знаходіцца. Але я, можа, спытаю па-іншаму. Там же была і іншая потым, што нібыта Лібер зліваў папярэднія звесткі і былі нібыта доказы, твоя перапіска з Ліберам, нібыта твоя перапіска, дзе вы там вельмі умела мацюкаліся там адзін на аднаго. Я да таго, слухай, а ці не варта было б правесці нейкае расследаванне, адкуль гэта з'явілася, хто стаіць за вось гэтымі ўкідамі? Я бачу гэтыя фейкі, адразу толькі з'явіліся. Алена Прыходзька звярнулася у офіс з запытам, ці было месца такім размовам і такім лістам. Мы праверылі скрыны і гэтыя блянкі. Відавочна, што гэта фейк. Кім яно было зроблена, цяжка сказаць, ці гэта нехта вырашыў пажартаваць з дэмакратычных сілаў, ці гэта такая ўмелая спецаперацыя КГБ, калі КГБ то вельмі тут вельмі смешна з іхняга боку было разлічваць на поспех. Яны выкарысталі той блянк, які Каардынацыйная рада апублікавала падчас перамоваў наконт выбараў Каардынацыйную раду, апублікавала ў сваіх каналах. То бок нехта спапаваў, хутчэй за ўсё, гэты блянк з тэлеграм-канала Каардынацыйнай рады, памяняў тэкст і выдаў гэта за рэальны дакумент. Ну, а перапіска з Ліверам, я думаю, што там людзі, якія мяне ведаюць, што я не мацюкаюся, не размаўляю па-расейску, не гавару такім блатна-жаргонным стылі. Таму я думаю, што нават сур'ёзна ніхто гэтыя фейкі не разглядаў. Ну, нават больш, чым вот здзіўленне маё асабіста там пра мацершчыннікаў вячорку выклікала вот, што Лібер можа вось гэты вот батан можа вот так вот оказывается мацюкацца. Яшчэ одно пытанне ад наших гледачоў, некалькі разоў яго задавалі, і было звязана вот з гэтым расследаваннем і той кампаніяй, у якой нібыта планавалі друкаваць пашпарты Новай Беларусі. Я разумею, што офіс Франак Вячорка асабіста да гэтага не маюць наўпростага дачынення. Гэта ўсё ж таки Валерый Кавалеўскі займаецца этой тэмай у межах аб'яднанага пераходнага кабінета, але тым не менш, сама гэтая сітуацыя, якія высновы, вот як ты да яе ставішся, якія высновы робіш? Ну, першую чаргу гэта, я лічу, што гэта б'е вельмі моцна па пашпартным праекце, па даверы да пашпартнага праекту, і ясна, што ў выніку гэта сыграе менавіта на руку рэжыму, вось гэтая публікацыя. Зараз я сумняюся ў тых фактах, якія выкладзеныя ў гэтым расследаванні, што адразу запісалі чалавека Мікіту Забогу у КГБшнікі, гэтую кантору як нейкую там пракладку лукашэнкаўскіх алігархаў. Недастаткова там таксама і довадаў, што тое, што нібыта эта кампанія ўжо падпісала ўсе дамовы і мелася друкаваць. Увогуле размова з Гарсу Пасаўлі сышла, наколькі я ведаю, толькі пра друк бланкаў, а не пра якую персаналізацыю. Таму у цэлым
вядома, дзякую вялікі журналістам, што яны добіваюцца праўды, што капаюць, але вядома, вельмі шмат хібаў у гэтым расследаванні, тому што друк бланкаў это не тое самае, што персаналізацыя дадзеных. Зараз трэба чакаць, як Літва будзе себя паводзіць, калі Літва працягвае супрацу з гэтай кампаніяй. Гэта значыць, што яна вартая даверу. Калі Літва мяняе нейкія падыходы, то трэба глядзець, як мы будзем таксама на гэта рэагаваць. Глядзі, вось глядач под нікам Бутрым Алексін выказаў мне страшную пагрозу, што калі я не буду задаваць яго пытанні, то ён перастане глядзець стрымы Еўрарадыё. Пытанне, мне падаецца, вельмі такое арыгінальнае у дадзеным выпадку да чалавека, які з'яўляецца першым дарадцам Светланы Ціхановскай. І вот у яго пытацца, як вы лічыце, у каго сёння большы аўтарытэт, у Ціхановскай ці у Латушкі? Ну, мне падаецца, відавочны адказ ад першага дарадцы, але можа я памыляюся? Адкажаш? Я думаю, што і Ціхановская, і Латушка самыя папулярныя беларускія палітыкі дэмакратычнай супольнасці. І мы бачылі гэтае пытанне, якое апублікаваў Цэнтр новых ідэй, і безумоўна яны карыстаюцца даверам як беларусаў унутры краіны, так і звонку. У Ціхановскай іншы статус. Ціхановская перамагла на выбарах. Латушка папулярны дзякуючы сваёй штодзённай працы і сваёй камунікацыі, якую ён робіць выдатна, кожны дзень размаўляючы з беларусамі. Я не бачу таксама супярэчнасці паміж імі. Я думаю, што гэтыя два палітыкі ўзаемадапаўняюць адно аднаго. Яшчэ два пытанні такія па вялікіх праектах. Першы гэта стратэгічны дыялог з ЗША. На якім ён зараз этапе і ці сапраўды можна чакаць ад яго нейкіх такіх грунтоўных зрухаў і супрацы? Кожны месяц адбываюцца сустрэчы у межах гэтага дыялогу, запускаюцца нейкія праекты, ініцыятывы. Значыцца, была першая сесія ў снежні мінулага году, а потым па кожным напрамку былі асобныя дыскусіі, дзе бяруць удзел прадстаўнікі амерыканскага боку, як правіла, дзяржаўных дэпартаментаў па розных тэмах, і з беларускага боку прадстаўнікі грамадзянскай супольнасці, кабінета, каардынацыйнай рады, офісу. Я сам удзельнічаю ў рабочай групе па медыях і дэзінфармацыі. І я там выступаў на мінулым тыдні. Была сустрэча, было чалавек 40 на гэтым зум-званку і амерыканскіх высокіх прадстаўнікоў, і прадстаўнікоў беларускіх медыяў і палітычных структураў. Канкрэтна я там прэзентаваў супрацу з тэхкампаніямі, як мы вядзем камунікацыю з Гуглом, з Майкрасофтам, з Амазонам, з Сігналам, і як мы можам іх ангажаваць у працу менавіта амерыканскія карпорацыі. Журналісты распавядалі пра патрэбы незалежных медыяў, пра крытычны стан некаторых праектаў, якія патрабуюць падтрымкі, і была дыскусія, якім чынам амерыканскі бок можа дапамагчы. І размаўлялі пра нейкую калабарацыю ў супрацьдзеянні расійскай лукашэнкаўскай прапагандзе. Тыя сесіі, дзе я ўдзельнічаў, былі цікавыя, карысныя і практычныя. Я ведаю, што была вельмі добрая сесія і некалькі сесіяў па палітвязні. І гэтая група збіраецца як офлайн і онлайн, менавіта па вызваленні палітвязню і дапамогі рэпрэсаваным і сем'ям. І туды на сустрэчы гэтай групы прыходзіў Кріс Сміт, які адказвае за Беларусь у дзяржаўным дэпартаменце, што падымае вельмі істотна гэты ўзровень. Зараз адзіная моя занепакоенасць, што выбары амерыканскія, якія выступаюць у актыўную фазу, яны, безумоўна, трошкі запаволяць гэты працэс супрацы і некалькі праектаў, але я спадзяюся, што і пасля выбараў, незалежна ад того, хто пераможа на іх, страт-дыялог застанецца. У гэтым ёсць сутнасць такіх інстытуцыйных рэчаў. Страт-дыялог, кантактная група, што незалежна ад таго, хто пры ўладзе, яны працягваюць сваё існаванне. Яшчэ я хацеў бы запытацца пра прайшла ад цябе інфармацыя про тое, што больш там ці палова краінаў сябраў АБСЕ сталі сябрамі дэмакратычнай Беларусі. А што гэта азначае? Якая карысць ад гэтага? Таму што мы ведаем ініцыятыву Анатолія Лябедзькі з яго стварэннем у парламентах усіх краінаў, таксама такіх парламенцкіх фракцый за дэмакратычную Беларусь. Мы ведаем про тое, што
депутаты розных еўрапейскіх парламентаў становятся хроснымі там бацькамі маці беларускім палітвязням, але нават вот людзі, якія займаюцца пытаннямі палітвязняў, кажуць, што часцей за ўсё гэта фармальнае такое, как бы там узялі на сябе, сказалі, што вот мы хросны і ўсё. Вот у дадзеным выпадку што дае вот гэтая сітуацыя са сябрамі дэм Беларусі ў краінах АБСЕ? Ну, вы маеце рацыю, што многія гэтыя дзеянні ці кампаніі яны сімвалічныя. Але калі чалавек, напрыклад, бярэ патранаж над палітычным вязням, гэта значыць, што ён анансуе гэта, публікуе, бярэ абавязальніцтва зрабіць хоць нейкі крок. І гэта лепш, чым адсутнасць кроку. Некаторыя сустракаліся, некаторыя вазілі сем'яў рэпрэсаваных у свае парламенты, некаторыя дапамагалі тым палітвязням, якія былі пад патранажам і выйшлі на волю, дапамагалі стаць на ногі, таму залежыць таксама ад парламентара, наколькі ён уцягнуты і зацікаўлены. Наконт групаў сяброў Беларусі, гэтая канферэнцыя ў Люксембургу, дзе мы зараз знаходзімся, яна не была б магчымая без этой сеткі груп сяброў Беларусі, таму што тут сабраліся парламентары з Украіны, Сербіі, Нямецчыны, Францыі, з усёй Еўропы. І гэта не было б магчыма таксама без актыўнай працы ў парламенцкай асамблеі Рады Еўропы, без усіх гэтых сустрэч, выступаў, якія ведаю, што надакучаюць, усе стаміліся глядзець гэтыя навіны пра нейкія сустрэчы, канферэнцыі, візіты, але яно ўсё мае такі накапляльны эфект і вельмі часта запознены. Это як з фондам падтрымкі палітвязняў. Мы год таму пачыналі гаварыць пра гэты фонд падтрымкі палітвязняў, і толькі вось праз год ён запрацаваў, і зараз ужо ўсе актыўна ўключаюцца. То бок ты накапліваеш энергію, спачатку сееш нейкую ідэю, потым накапліваеш энергію, шукаеш ініцыятара, рухавіка, ці краіну, ці палітыка, і потым ўсё немагчымае становіцца магчымым. Сённяшняя эта канферэнцыя, напрыклад, таксама рыхтавалася больш за паўгоду, але ўдзел высокае прадстаўніцтва стала магчымым дзякуючы вось гэтым штодзённым лістам, перапіскам, званкам. Парламенты яшчэ цікавыя, што мы то беларусы з вамі не прызвычайныя, але вельмі часта палітыкі мяняюцца. І на месцы аднаго урадоўца, міністра прыходзіць іншы. І мы ўжо прыйшлі да таго этапу зараз, калі тыя парламентары, з кім Ціхановская сустракалася ў 2020 годзе, зараз становяцца міністрамі. І ўжо кантакты адладжаны. Напрыклад, міністр Францыі замежных справаў Сежурне. Ведаеце, ён быў адным з першых парламентароў еўрапейскіх, які прыехаў да Ціхановскай у Вільню ў 2020 годзе, у верасні 2020 года. А зараз ён міністр. І з ім ёсць кантакт, сігнал, перапіска ў Святланы Ціхановскай і добрыя адносіны. І з ім нашмат прасцей вырашаць пытанне, чым гэта будзе чалавек, які нічога не ведае пра Беларусь, якому не баліць, які не знаёмы з Ціхановскай. Таму гэтыя кантакты, яны як залікоўка ў студэнтаў, так? Яны працуюць залікоўка пачынае працаваць на студэнта, і вось гэтая адрасная тэлефонная кніжка, яна зараз вельмі шмат дапамагае вырашаць, што не трэба даказваць, што ты хто ты і што ты, а табе давяраюць, і ты можаш паўплываць і вырашыць канкрэтныя кейсы. Ну, вось бачыш, Франек, але тут сітуацыя, што не толькі мы не прывыклі, а ў свеце вот палітыкі мяняюцца, але мы не прывыклі, але і палітыкі, якія знаходзяцца на пасадзе там міністра ці прэзідэнта, у пэўных сітуацыях і пры пэўных вырашэнні пытанняў не могуць загадаць чыноўнікам на месцах вырашыць тое ці іншае пытанне. І часам чыноўнікі кажуць там пытанні выдачы там, умоўна кажучы, легалізацыйных дакументаў, гэта наша пытанне, і не лезьце вы, міністры, у нашае пытанне. Мы яго вырашаем на падставе нацыянальнага заканадаўства. І вот часам такое і здараецца, што здавалася б там мае прамы кантакт з міністрам Францыі там ці з прэзідэнтам Польшчы Дудай і можа пазваніць Святлана, а калі даходзіць да вырашэння канкрэтных пытанняў, то чыноўнікі на месцах кажуць, гэта мы вырашаем. І таму вот так вот складаецца. Вы ўсё правильно пісалі, Зміцер, все правильно зразумелі. Так яно і працуе, таму гэта цяжка. І вось цікава таксама назіранне, падзялюся. Кажуць, што Святлана Ціхановская шмат ездзіць. А калі яна прыязджае вось на той сустрэчы, там Бруссель, Варшава, і кажуць, Святлана Ціхановская, вы так мала ездзіце, вам трэба больш нагадваць. Глядзіце, як Зеленскі робіць.
і што Зеленскі сапраўды ездзіць нон-стоп. Таму ўсё пазнаецца ў параўнанні. Для нас зараз вельмі важна, каб Беларусь захоўвалася на парадку дня, а для гэта трэба прыкладаць нашмат больш цяпер намаганняў, чым калі у нас былі масавыя пратэсты. І тыя міністры, якія сапраўды могуць загадаць, яны не абавязкова будуць кіравацца толькі просьбамі Ціханаўскай, яны будуць кіравацца яшчэ і ўласнымі палітычнымі інтарэсамі, запытамі грамадства, і кожны міністр ён думае таксама, ці дасць яму гэта палітычныя ачкі, ці палітык, ці парламентар. І тут трэба яшчэ даказаць, што вось падтрымка Беларусі, там незалежных медыяў, укласціся там у шведскую стокгольмскую канферэнцыю па Беларусі, што гэта дасць вам палітычныя ачкі. І як вось ім патлумачыць і знайсці такі падыход, каб яны пабачылі ў гэтым магчымасць выйграць унутры сваёй краіны, гэта для нас таксама вялікая задача на фоне ўсёй гэтай вайны і пагрозы Лукашэнкі. Дарэчы, Франк, коротко про вот фейки, не фейки. Буквально перед вашим приездом у Люксембург з'явілася такая информация, что нібыта беларусы Люксембурга, там диаспоры, написали лист, где сказали, что мы адмаўляемся от сустрэчы с Ціханаўскай, калі яна будзе знаходзіцца тут, тому что вот яна там робіць не тое, что я не буду цытаваць, я не ведаю, праўдзівы лист, непраўдзівы, але ці запланаваныя сустрэчы с беларускай дыаспорай вот Люксембургу? Ну, Светлана Ціханаўская ўжо не з'язджае, то бок это пару гадзінаў на канферэнцыю, яна вяртаецца назад у Вільню. А з дыяспорай добрыя кантакты з тымі, хто жывуць у Люксембургу. І ведаю гэты ліст, нібыта аўтарства Кучарава, такога вядомага актывіста. Але, ну, нармальная сітуацыя, ёсць тыя, каму Ціханаўская не падабаецца. Там асноўнае абвінавачванне ў гэтым лісце, што Ціханаўская не прыняла прысягу у 2020 годзе, таму вось мы не хочам з ёй сустракацца, яна не будзе ад нас выступаць. Ну, не прыняла, але чалавек мае права на сваё меркаванне, як і іншыя маюць права на сваё. Зноў жа, крытыка — это нармальна, і спрэчкі — гэта нармальна, пакуль это не перарастае ў нейкія публічныя скандалы. Дарэчы, таксама про візіты. Я думаю, что ты бачыў гэты допіс Навумчыка Сергея, які напісаў там, что вот, ці можа варта Святлане адмовіцца ад часткі сваіх замежных паездак, а грошы, якія выдаткоўваюцца на гэтыя паездкі, пусціць на там дапамогу палітвязням ці там яшчэ на якія-нибудь важныя такія мэты. Наколькі гэта магчыма? У 95% выпадкаў гэта немагчыма, потому что тыя сродкі, якія там выдзяляе дзяржава, напрыклад, вось тут Люксембург, яны цалкам аплачваюць там усю дэлегацыю беларускую, бо тут шмат беларускіх там арганізацый, ініцыятываў прысутнічаюць уже не адна Ціханаўская, десяткі беларусаў. І гэта немагчыма пераарыентаваць, таму што гэта хутчэй за ўсё, з майго разумення, гэта той travel budget, які ёсць ці ў парламенце, ці ў міністэрства замежных спраў. Зусім іншыя, напрыклад, сродкі, якія яны могуць выдзеліць на грамадзянскую супольнасць у Беларусі пра сваё агенцтва па замежным развіцці ў Люксембургу, альбо зусім іншыя сродкі, якія ідуць на гуманітарныя праграмы, якія б мы хацелі, каб яны пераарыентавалі на беларускіх палітычных вязняў. Сістэма вельмі складаная, так, і ты не можаш просто... Это не тыя грошы, якія там вылучаюцца на Беларусь, на дэмакратычныя сілы, і там Ціханаўская ці нехта можа імі распараджацца. Вось наша задача просто, каб кожны візіт, кожная хвілінка часу Светланы Ціханаўскай, она прыносіла некую карысць. Таму ей паміж у кожным візіце няма ніводнай гадзіны на сябе, на свой адпачынак, все вельмі запакавана, каб была максімальная эфектыўнасць. І я спадзяюся, што беларусы таксама гэта бачаць. Так, два кароткіх пытання на завяршэнне. Першы датычны, можа быць, увогуле, як нам лепей гэта ўсё падаць? Так, давай, может быть, про планы, визиты. Что плануется с таких сур'ёзных визитов на ближайший час? Так, ну, в ближайший час у нас галоўны прыярытэт — гэта, конечно, канферэнцыя «Новая Беларусі», і дапамагчы каардынацыйнай радзе стаць ногі. Таму міжнародная таксама важна, але беларуская вельмі важна. Важна захоўваць і адзінства, супрацу, каб у нас былі здаровыя дэмакратычныя інстытуты. Калі казаць пра міжнародку, то у нас будзе візіт Светланы Ціханаўскай ў Вашынгтон на наступны тыдзень, дзе будуць сустрэчы з топовымі палітыкамі. Мы пакуль не разглашваем з кім, але шэраг
важных сустрэч плюс слуханні ў кангрэсе. А потым у ліпені працуе зараз Валер Кавалеўскі і офіс, кабінет над удзелам Светланы Ціханаўскай у саміце НАТО. Там таксама плануецца некалькі важных ангажаванняў. Напрыканцы чэрвеня будзе кансультатыўная група з ЕС. Важная, таму што адразу пасля выбараў еўрапейскіх і мы ўжо тады будзем адчуваць больш-менш, хто перамог, якая раскладка сіл. А потым у верасні вельмі важны Генеральная асамблея паглядзім, як будзе складвацца там сітуацыя з парадкам дня вакол, але мы паспрабуем там максімальна зрабіць колькасць мерапрыемстваў на высокім узроўні прысвечаных Беларусі. Плануецца візіт на фестываль Тутака, запрашаем усіх беларусаў на Беласточчыну, на Падляшша далучыцца, і Светлана Ціханаўская таксама возьме ўдзел. Збіраюцца беларусы Польшчы, Літвы, туды все прыязджаць, беларускія рок-музыкі і не толькі рок там збіраюцца, Зміцер, вы таксама прыедзеце туды. Таму стараемся балансаваць, спалучаць міжнародную працу і беларускую працу. Да, дарэчы, магу праанансаваць, што на наступным тыдні у нас у эфіры будзе заснавальнік фестываля Тутака Павел Станкевич, так што сачыце. Ну і на завяршэнне, Франак, я ведаю твою пазіцыю наконт таго, ці завяршаецца легітымнасць Ціханаўскай з завяршэннем электаральнага цыкла ў 25 годзе. Ты не адзін раз агучваў гэтую пазіцыю. Тым не менш, я ўсё ж таки ведаю, што вы сур'ёзна абмяркоўваеце гэтую сітуацыю, гэтае пытанне, можа быць нават нейкія там стратэгія дзеянняў на 25 год у звязку з гэтым распрацоўваецца. Што плануеце рабіць? Таму што вось людзі пытаюцца, што ці не лічыце вы магчымым правесці паўторныя выбары на пасаду прэзідэнта з улікам заканчэння тэрміну Светланы Георгіевны. Вот пишут нам такое. Вот ўсё ж таки, што плануеце? Якая стратэгічнае дзеянне? Тут некалькі аргументаў. Першае, Светлана Ціханаўская не уступіла ў пасаду. У яе няма улады, ёсць толькі абавязкі, як яна сама кажа, і таму яна мае статус прэзідэнт-элект. Гэта асоба, якая перамагала на выбарах, але не уступіла ў сваю ролю. Калі ж яна уступае ў сваю пасаду, мяняецца сітуацыя ў краіне, то у яе ёсць абяцанне, якое яна трымае, там цягам некалькіх месяцаў правесці новыя свабодныя выбары. Таму нельга адлічваць гэтыя кадэнцыі. Гэтыя кадэнцыі гэта тычыцца улады, калі ёсць рэальная ўлада. Яе няма цяпер гэтай улады. Ёсць статус, які Светлана Ціханаўская годна абараняе і годна прадстаўляе беларусаў на міжнародным рынку. Другі момант, выбары правесці сёння немагчыма, агульнанацыянальныя, бо трэба правесці такія выбары, якія будуць мець прынамсі не меншую легітымнасць, чым выбары 2020 года, калі галасавалі мільёны беларусаў, ёсць зафіксаваныя сведчанні. Мы бачым па выбарах каардынацыйнай радзе, што тэхнічных магчымасцей нас заангажаваць беларусаў на такое галасаванне няма. І наўрад ці ў 25 годзе з'явіцца такая магчымасць, каб там мільёны беларусаў пра сістэму Лібера ці нейкую іншую сістэму прагаласавалі. І тая самая праблема не толькі ў Ціханаўскай, тая ж праблема і ў Зеленска. Ён не можа правесці выбары падчас вайны і на акупаваных тэрыторыях. І таму ён ужо скончыў свой тэрмін, але застаецца на пасадзе прэзідэнта. Зараз, пасля сітуацыі з Зеленскім, з Украінай ўжо гэтае пытанне не ставіцца замежнікамі. Ні да Украіны, ні да Светланы Ціханаўскай. Таму я думаю, што на гэтым зацыклівацца не трэба. Трэба, наадварот, канцэнтравацца тым, як мы можам разбудаваць дэмакратычныя сілы, што можам яшчэ зрабіць. А калі некаму не падабаецца, што Ціханаўская нешта робіць ці не робіць, то всех запрашаем далучацца і рабіць больш разам. Я думаю, што Светлана Ціханаўская дакладна не той чалавек, які трымаецца за ўладу, якой няма. Дзякуй вялікі. На жаль, трэба развітвацца, таму што Франак знаходіцца на канферэнцыі у Люксембургу і яго там чакаюць. І так што дзякуй вялікі, прывітанне, да сустрэчы на фестывалі Тутака, а можа па дарозе завітаеце і ў студыю Еўрарадыё. Дзякуй вялікі, да сустрэчы, жыве Беларусь. Жыве.